Каманда Віцебскай вобласці стала лепшай на конкурсе «Настаўнік года Рэспублікі Беларусь». Зазначна асабісты ўклад і развіццё сістэмы адукацыі, высокія паказчыкі ў справе навучання і выхавання падрастаючага пакалення, прафесіяналізм, лепшыя педагогі паўночнага рэгіёну атрымалі ганаровыя граматы і падзякі ад старшыні аблвыканкама Мікалая Шарснёва. Сёлета ў конкурсе прынялі ўдзел больш за 3000 педагогаў вобласці. У рэспубліканскім фінале за званне лепшага змагаліся 56 настаўнікаў з усёй краіны. 8 з іх сталі суперфіналістамі ў сваіх прадметных намінацыях. 3 педагогі з Віцебшчыны названы настаўнікамі года Рэспублікі Беларусь. Каманда Віцебскай вобласці стала лучшай у рэспубліканскіх сарунаваннях. Вы малацы. Можа быць, это ўже і ёсць первично вот тот результат, благодаря нашим небольшим реформам, которые мы начали в образовании, мы получили успех. Можно больше сказать. Наверное, успех и закономерен. Почему? Потому что сегодня мы пытаемся прочувствовать проблемы школы и административно помочь вам решить. То есть я всегда за то, чтобы в симбиозе решалось у нас все. Праца ў школе – это постоянное счастье и радость. Кожный день нечто отбывается, изменяется. Перш за все – это праца, постоянная праца над собой, самоудосконаление, развитие. Я не могу спыниться, завсюду у неспынным руху. И это, напевно, самое важное, что привело меня до поспеху. Со мной побач были завсюду мои коллеги. Група падтрымкі, якія не толькі дапамагалі словам, але справай і сваімі дзеяннямі. Па гэтаму дадзеная перамога – гэта перамога нашай каманды. В сваёй работе, конечно же, я стараюсь сваімі ўчнікамі адкрываць тайны математыкі, прычым делать это так, чтобы они сами до этого добирались своим умом. Я их только лишь подталкиваю, помогаю. Ну, а секретов много, конечно, все не расскажешь. Главное, мне кажется, в моей работе создать такие условия, при которых ученики мыслят, думают. Если на уроке процесс мыследеятельности идет, значит, все замечательно. Значит, и у учеников будет результат, ну, соответственно, и у меня тоже. Настаўнікі, якія дэманструюць высокі прафесіяналізм і выдатную метадычную падрыхтоўку за круглым сталом з губернатарам, падзяліліся сваімі думкамі. Педагогі выказалі меркаванне, што яшчэ можна і трэба зрабіць, каб дзеці атрымлівалі якасную адукацыю і знаходзілі сябе ў жыцці.